Адукацыйная праграма «Ліцэй». Добрый дзень, шановное гаспадарства. Янка Крук працягвае сустрэчы з вами. І у нас сёння працягваецца гаворка пра той самы універсальны рытм, і мы сёння завершым яго разглядаць. Потым перайдзем да другіх тэм. Калі памятаеце, кароткая анатацыя некалькіх папярэдніх сустрэч. Мы расказвалі пра тое, што у традыцыйнай беларускай культуры шырока прадстаўлены ў розных абрадавых практык нейкі часавы рытм. Я яго называю універсальны 3-9-40 год. І як толькі ў любой аўдыторыі ты называеш гэтыя лекі, людзі адразу імгненна ўзгадваюць. Гэта пахавальна-памінальны абрад. Мы паспрабавалі паказаць на прыкладах з розных рытуальных комплексаў радзіны і хрышчэння дзіцяці і зараз вяселля, то там дзейнічае той самы рытм. І потым мы яшчэ, так сказаць, разочак звернемся да таго, што пакажам, як гэты рытм дзейнічае і ў традыцыйным народна-праваслаўным календары. На апошняй сустрэчы гаворка ішла пра тое, што такое вясельны каравай, і мы гаварылі, што на Беларусі ёсць некалькі варыянтаў і фармавання і дэкаратыўна-прыкладнога аздаблення каравая. Напрыклад, стаўбцоўскі каравай – это цэнтральная Беларусь. Ён аднаярусны, але вельмі прыгожы зверху аздабленню. Зусім іншае – это мотальскі каравай, на якім свой дэкор, свае дэкаратыўна прыгожыя рэчы дэкаратыўныя. Это 3 шышкі, прычым яны розныя. Шышкі – это, потым асобна пагаворам, але это галінкі грушы, яблыні, вішні, якія абмазваюцца цестам і выпякаюцца, а потым упрыгожваюць гэты каравай. Мы гаварылі пра тое, што дубровінскі, віцебскі каравай – гэта таксама зусім іншая рэч. Там значна менш дэкору. Там наверсе ставілі таксама такі рогалік, які так і называўся рогач, і паміж гэтымі рожкамі, так сказаць, абавязкова на нітачцы было некалькі шарыкаў. І, звінець яны не звінелі, але так прыгожа вельмі глядзеліся, вельмі прыгожа. Тое, што тычыцца ваўкавыскага каравая, то ён трох'ярусны, і у кожнага з гэтых ярусаў была свая сімволіка. Напрыклад, верхні ярус, там часцей за ўсё бывае упрыгажэнне каталіцкіх рэгіёнаў, то там ставяць жаніха і невесту, а зверху ксёндз, і маладыя стаяць пад аркай трыумфальнай. Шыкоўна глядзіцца. І тады, калі каравай пачыналі дзяліць, то эту верхнюю частку зразалі і аддавалі маладым. Это прадаўжальнікі роду. Сярэдняя частка, на ёй мацавалі, як правіла, хросных бацькоў маладых, сватоў, і гэта сярэдняя частка выразалася, дзялілася паміж прадстаўнікамі свайго роду, перш за ўсё пачынаючы з членаў сям'і маладых. Ніжняя частка – это ўсе астатнія госці. І мы гаварылі пра тое, што кожны з тых, хто атрымліваў частачку каравая, а на самай справе не частачку, а долю, ён абавязкова нёс дадому як адзін з надзейных аберэгаў. І гэта часценька выкарыстоўваецца, скажам, як аберег, перш за ўсё для дзяцей, якія ходзяць у школу. Таму што мелася на ўвазе каравай, намолены спецыяльны хлеб, і ён як бы так кола ўзводзіць вакол дзіцяці, і калі яго пастаянна насіць з сабой, то гэта дзіця, у народзе казалі так, практычна не трапіць у нейкую непрыемную сітуацыю. На сённяшні дзень мне б хацелася трошачкі пагаварыць пра адорванне маладых, пасадку гасцей за святочным сталом і першую шлюбную ноч. Пытанні з аднаго боку простыя, зразумелыя, а з другого боку моя практыка апошніх, скажем, 25 гадоў паказвае, што тут адбываецца
вельмі імклівыя змены, якія прыводзяць да вялікай колькасці непаразуменняў. Як быць з гэтымі непаразуменнямі? Давайте сёння паспрабуем паразважаць. Итак, першае непаразуменне. Логіка беларускага традыцыйнага вяселля раскручвалася, разгортвалася ў прасторы адной хаты бацькоў невесты, потым у другой хаце у прасторы бацькоў даруйце жаніха. І все, і ў адной і ў другой хаце все накручвалася, і кульмінацыя абрада было вынос і дзяльба каравая. Вот это ритуальнага намоленага хлеба. Маладыя ўставалі перад гасцямі, тыя ўтваралі ланцужок, станавіліся перад імі, і кожная сямейная пара адорвала маладых сваімі нейкімі падарункамі, і кожны з гэтых падарункаў суправаджаўся формулай, спецыяльнай формулай, вясельнымі пажаданнямі. На сённяшні дзень я, на якіх бы вяселлях мінскіх не бываў, я ніяк не магу зразумець логіку пабудовы сённяшняга сучаснага гарадскога вяселля. Мяне заўсёды непакоіць, заўсёды балюча, так сказаць, глядзець на гэта. Чаму? Таму што ты не паспеў пераступіць парог рэстарана ці кафе, у якім будзе вяселле, як ад цябе патрабуюць: адкрывай свой кашалёк або партмане і адорвай маладых. Заўсёды праводзіў паралель. Ты прыходзіш да чужых людзей, раз, другі на год прыходзім з жонкай, так сказаць, у рэстаран. Мы чужыя людзі, абсалютна, но нам давяраюць. Мы заказалі сёе-тое, пасядзелі, патанчылі, пагаварылі. Напрыканцы, калі збіраемся дадому, мы паказалі знак, далі знак, тады шлі людзі, мы разлічыліся, аддалі грошы, нам вярнулі здачы. Все нармалёва, все зразумела. Тут ты прыходзіш да сваёй радні, якіх ведаеш 100 гадоў, што называецца, да? А у мяне складаецца ўражанне, што моя радня боится, што я нап'юся на вяселлі і забудуся, што напрыканцы вяселля трэба падарыць маладых. Просто несусветнае глупства. Нехта пачынае гаварыць пра тое, што мы прынеслі з сабой нейкі вялікі падарунак, чаго ўтрымаць у руках. Да не трымайце, пакладзіце. Нехта гаворыць: я не магу дабыць да канца вяселля. Ради Бога, калі ласка, калі адзін з прысутных, адзін з гасцей не можа быць до конца, хай ціхенька падорыць і все на этом. Чого падымаць вот это вот непаразуменне? Мы на сённяшні дзень становімся все больш і больш прагматычнымі. Калі раней маладым дарылі тое, што складала аснову гаспадаркі: цяля, парася, нешта там яшчэ. Это быў калектыўная дапамога маладой сям'і стаць на ногі. І зразумела, што пройдзе нейкі час, і ў другіх сем'ях будуць нараджацца дзеткі, ці выходзіць замуж, ці жаніцца, і гэтыя ж маладыя прыйдуць і аддзячаць тым самым. Вот гэты закон раўнавагі будзе працягвацца. Сёння мы, рэдка калі запытаемся ў маладых, так сказаць, загадзя, што вам падарыць. А так часцей за ўсё дораць грошы. Я лічу, што это не кепскі крок, ён вельмі нармалёва, прыймальны, але разам з тым, калі паглядзець на гэты ход праз прызму уяўленняў, традыцыйных уяўленняў нашых продкаў, то тут ёсць цэлы шэраг падводных цячэнняў. Давайте узгадаем 70-е гады 20-го стагоддзя. Я перш за ўсё узгадываю пра сваё вяселле. Дядька Іван Адамович паклаў перад маладымі 10 тады чырвоных купюр, то есть 100 рублёў, і лічылася, чалавек працаваў у Магадане, поэтому прыляцеў сюды і лічыўся багатым чалавекам, яму захацелася перад усімі пакласці і паказаць, так сказаць, тое, што ён падарыў. Сёння мы гэтага ўжо не робім. Сёння мы кладзем грошы ў канвертик і адорваем маладых. Што там, хто там, ад каго там, не зусім зразумела. Я хачу сказаць зусім пра нечаканую рэч. Гадоў 7 таму нашы сваякі праводзілі вяселле ў Осіповічах. Другі паверх рэстарана,
ідзе вяселле, все прыгожа, все прыстойна. Пачынаецца адорванне маладых. Мы таксама з жонкай сталі ў чаргу, што называецца, падарылі, сказалі добрыя словы. Ну і пасля заканчэння вяселля паехалі дадому. Праз 2 дні бацька невесты патэлефанаваў і кажа: «Янка, вот для цябе ёсць нечаканыя пытанні. Паразважай». Я кажу: «Владимир, я быў на вяселлі, усё бачыў, чым ты мяне хочаш здзівіць». А ён кажа: «Я хочу здзівіць тым, чаго ты не бачыў». Ладно. І ён пачынае расказваць. Калі мы са сваёй жонкай пачалі адкрываць канверты, далей яго словы, не мае, то 30% канвертаў аказаліся пустымі. Больш за тыдзень, як зараз памятаю, я хадзіў сам не свой і думаў толькі пра адно. На вяселле прыйшлі блізкія. На вяселле прыйшлі сваякі, сабраліся калегі па працы. Нармалёвыя людзі, з нармалёвымі пажаданнямі. І яны кладуць маладым пустэчу. За ўсім гэтым я бачу толькі адно. Самае, што не на ёсць чорную, найчарнейшую магію. Таму што гэтым самым хацелі пажадаць маладым адсутнасці прадаўжэння роду. Але людзі, якія клалі пустыя канверты, не разумелі аднаго. Усё праз нейкі час вернецца ім. Вернецца іх дзецям. І ў сувязі з гэтым хочацца 100 разоў сёння паўтарыць. Людзі добрыя, перш чым нешта падобнае зрабіць, 1000 разоў сядьце і падумайце, ці правільна вы будзеце паступаць. Вернецца назад, прычым самым нечаканым выглядзе. Ну а цяпер паглядзіце, ці трэба нам сёння гэтыя навацыі. Скажыце, кай ласка, і маладыя таксама вінаваты ў тым, што ім хочацца нейкіх навацый, форм, там прыехаць у кожаных скуранках, так сказать, прыехаць на матацыкле да ЗАГСа. Добра. Нічога не маю супраць. Але зусім недавно сустракаўся у межах музычнага канала, тэлевізійнага канала, так сказать, на праекце «Хата на хату», дзе мне расказалі пра тое, што ў мінскім палацы шлюбаў маладыя рэгістравалі шлюб у народных касцюмах. І зноў хочацца крычаць на всю Беларусь, ці то ад радасці, ці то ад непаразумення. Маладыя з задавальненнем расказваюць мне, што там было столькі, значыць, фотакарэспандэнтаў, і назаўтра ж на сайце гэтага палацу шлюбаў вывесілі гэтыя фотаздымкі, таму што за 100 гадоў існавання гэтай установы дзяржаўнай это быў першы выпадак, разумееце, пра што я говорю? Першы выпадак, калі сям'я прыйшла ў беларускіх народных касцюмах. Хаця, здавалася б, это павінна быць звычайнай, ну, што называецца, святочнай з'явай. А прыгаворы? Вяселля сыходзілася пара маладых, потым мы яшчэ раз вернемся да этого тэзісу. І перш-наперш кожны з іх прыйшоў у гэты свет, нарадзіўся для таго, каб на сваім этапе, на сваім вітку гісторыі прадоўжыць свой род. І таму падыходзіла першая бабуля, сыпала перад імі жменю медзі і прыгаворвала: дару медзі, каб дзеці былі як мядзведзі. Яшчэ адзін нюанс у гэтым месцы. Абавязкова трэба звярнуць на яго ўвагу. Мінскае гарадское вяселле. Побач з маладымі шафер і шаферка, або, як сёння кажуць, свідзецелі. І мне назіраю за маладымі, і мне не зусім зразумела функцыя гэтай шафера і шаферкі. А яны павінны аберагаць, перасцерагаць маладых. Толькі дзве, от гэтыя самыя першыя функцыі на самым першым месцы. Што я маю на ўвазе? Пасля таго, як маладыя пабывалі ў ЗАГСе, або пабывалі ў храме на вянчанні,
яны становяцца персонамі нон-грата, недатыкальнымі. І на працягу ўсяго вяселля дакранацца да іх проста нельга. Балюча бачыць, як маладыя прыехалі, так сказать, нейкі там, так сказать, кавалачак часу, перад тым, як сесці за стол, падыходзіць моладзь: Вася, ой, дай я тебя павіншую, так сказать, і голымі рукамі пачынае паціскаць руку маладога. Яшчэ і яшчэ раз падкрэсліваю, нема на вяселлі ніякага Васі, ці Міхася, ці нейкага інша. Ёсць жаніх і невеста. У іх на гэты пераходны перыяд зусім іншае імя, і да іх зусім іншае стаўленне, і ад вас патрабуецца зусім іншыя паводзіны. І таму паглядзіце, і пачынаючы з бабулькі, угледзьцеся, як і што яна робіць. Яна пакладзе сабе на руку хусціначку, паглядзіць ціхенька на маладога і на маладую, на ўсялякі выпадак, калі раптам у іх няма гэтай хусцінкі, яна, так сказать, вытрымае некалькі імгненняў і скажа: пакрыйце свае ручкі, і пасля гэтага будзем віншаваць. І тады паглядзіце, адзін аднаму людзі паціснулі руку, прамога непасрэднага кантакта не было, і поэтому ніякая зараза не, так сказать, не прыстане да маладых. Чаму я гавару такія рэзкія і не вельмі добрыя словы зараза? Справа ў тым, што калі нармалёвы любы чалавек сёння пагартае хаця б адну-другую брашуру, не кажучы ўжо сур'ёзныя кніжкі там па магіі, то і бачыць, што на вялікі жаль самыя цяжкія захворванні людзі, даруйце, калі ласка, я скажу такое слово, збагрываюць на, скажем, такую дарагую купюру грашовую, а потым могуць падкінуць вам, так сказать, на дарозе. І калі вы забіраеце, падымаеце эту купюру, то вы тым самым перацягваеце эту праблему на сябе. А цяпер уявіце сабе, у пераходнай сітуацыі, это вяселле, мы ўжо не адзін раз гаварылі, калі маладым падкінуць такую купюру, то невядома якую бяду яны возьмуць або перацягнуць на сябе. І адсюль, ні ў якім разе нельга было дарыць маладых непакрытай рукой. Б, каб маладыя таксама трымалі свае рукі непакрытымі. В, не адзін раз на семінарскіх занятках задаваў сваім студэнтам пытанне разважання. Скажыце, калі ласка, калі было такое вельмі сур'ёзнае і абярэжнае стаўленне да грошай, то як трэба было адорваць маладых і што потым рабілася з гэтымі грашамі? Студэнты тут жа ўспамінаюць, бачылі краем вока. Ага, становіцца зразумела, што грошы ні адзін з прысутных не дарыў маладым з рук у рукі. Нават праз насовачку, нават праз хусціначку. Збоку ад маладых стаяла талерачка, на талерачцы ляжаў рушнік, і гэтыя грошы клалі на рушнік. Зразумела. Задаю другое пытанне. Што адбывалася з грашамі далей? Канешне, моладзь, так сказать, мысліць сённяшнімі катэгорыямі. Іван Іванович адразу пасля вяселля, як толькі, так сказать, закончыцца ўсё, маладыя хутчэй там якую-нибудь мясцінку і палічыць, наколькі шчодрымі былі госці. Дачыненні да іх. Не, і яшчэ раз не. Давайте яшчэ раз узгадаем. А ніхто не дае 100% гарантыі таго, што хоць адна купюра ці не адна купюра не была з кепскай інфармацыяй. І таму толькі матуля, родная матуля жаніха забірала гэтыя грошы ў хусціначцы і павінна была дзе-нибудь в асобнай каморачцы пералічыць гэтыя грошы. Моладзь, студэнтак тут же, так сказать, хапаецца все-таки пералічыць. Я кажу: не, дарагія мае. Дзейнічаў па ўяўленнях народа, дзейнічаў прынцып: хто першы дакранецца, той першы і забірае на сябе гэту праблему. Поэтому матуля не столькі лічыла, колькі што зрабіла, павінна была зрабіць? Дакрануцца. То есть яна адкладвала, пералічвала гэтыя купюры, но не лічыла 1, 2, 3. Она просто брала, так сказать, да яе дакраналася і адкладвала ў бок. І вот так ачышчала быццам, здымала гэтыя все нагаворы на рост і карост. І толькі пасля таго, як будзе выканана гэта працэдура, потым можна было гэтыя грошы палічыць.
Ну, а з гэтымі грашамі быў яшчэ адзін цікавы рытуал. Калі матулька, так сказать, дакранулася да этой купюры, а маглі і не дакранацца яшчэ трошкі раней, завязвалі рушнічок і клалі на лаву або па-сённяшняму на стул, на якім сядзела маладая. І маладая садзілася на гэтыя грошы. Ну, маўляў, многія кажуць, каб была такая ж багатая, каб у яе было грошай столькі, колькі зараз у гэтым рушніку. Цудоўна. Я нічога не маю супраць гэтага, але адначасова з тым, што маладую садзілі на рушнік з грашыма, яшчэ пад ніз або, наадварот, наверх клалі падушку. Тады паўстае пытанне, навошта? І вот тут становіцца зразумелым. Падушка была як гара вялікая. Поэтому пасля першай шлюбнай ночы што павінна было адбыцца з маладой? Праз нейкі час яна павінна была стаць як гара, то есть цяжарнай, і, так сказать, чакаць папаўнення ў сваей сям'і. Вот у чым была задума нашага народа. Затым ёсць яшчэ адзін вельмі і вельмі важны нюанс. Это ўсё звязана з грашамі, і мне сотні людзей самага сталага веку расказвалі пра гэта надзвычай сур'ёзна, і поэтому, калі выдавалі замуж або жанілі сваіх дочак або сыноў, на гэта абавязкова звярталі ўвагу. Канешне, вяселле – это родавая падзея. Лічылася абсалютна кепскім, калі ты будзеш пазычаць грошы для вяселля у чужых людзей. Але маці з бацькам маглі, так сказать, вырашаць гэта пытанне самі. Но тут магла быць дамоўленасць паміж бацькамі і маладымі. Ну, напрыклад, маладыя прасілі, ну вот, каб трошки, так сказать, больш прыстойна выглядаць, вы нам, калі ласка, так сказать, зрабіце ласку, падарыце больш грошай, мы вам потым аддадзім. Давайте дамовімся. Все тое, што было пакладзена ў рушнік перад маладымі, гэта спадчына маладых і нічыя больш. Таму маці, калі пералічвала грошы, яна не магла, умоўна кажучы, там $100 адкласці, маўляў, я давала сыну, і, так сказать, забраць сабе. Ні ў якім разе, беражы Бог, гэта рабіць. І толькі пасля таго, як пройдзе 9-й дзень пасля вяселля, далей мы будзем пра гэта расказваць, маладыя самі захочуць, аддадуць. Вот тады вы маеце права взяць гэтыя грошы. Не захочуць аддаваць, калі ласка, ні ў якім разе не намекайце, не гаварыце, не паспрабуйце самі ўзяць гэтыя грошы з агульнай гэтай гары падарунку. Будзе кепска. Яшчэ адно вельмі важнае пытанне. Да, вясельныя прыгаворы. Я шмат займаўся гэтым пытаннем і лічу, што у кожнай нармальнай сям'і на стале павінна ляжаць маленькая брашурачка, у якой будзе сабрана з паўсотні гэтых пажаданняў. І можна будзе час ад часу і бацькам, і маладзейшым зазірнуць у гэту энцыклапедыю жыцця і яшчэ раз сутыкнуцца з тымі нарматывамі, рэгламентацыямі, якія жылі ў асяроддзі беларускага народа. Я літаральна 2-3. Мы вже говорили, дорым медзі, каб дзеці былі як мядзведзі, дару дугою, каб не бегаў за другою, дару клубочак нітак, каб не мацаў чужых лытак, і так далей, і так далей. Сярод гэтых пажаданняў было вельмі шмат тых, у якіх быў адкрыты эратычны сэнс. Беларус меў права толькі ў кантэксце вяселля або яшчэ масленіцы укруціць у сваю гаворку, ну, тое, што называецца ненарматыўную лексіку, слоўца, але толькі ў кантэксце гэтага. І перш за ўсё ў кантэксце эратычным. Гэта было накіравана на тое, каб, ну, у дзяцей было прадаўжэнне.
Я магу дзесяткамі, калі не сотнямі працягваць гэтыя прыклады і расказваць пра тое, што магло быць з маладымі пасля вяселля, калі канверты аказваліся пустымі, калі віншаванне аказвалася не ад душы і так далей, і так далей. Прывяду толькі адзін прыклад, ён самы простенькі. І здавалася б, нічога за ім не стаіць, але тым не менш. Універсітэт культуры, на 5-м паверсе падыходзіць хлопец, ужо пяцікурснік. Иванович, дапамажы, можа быць, так сказать, мы з табой разам паспрабуем раскруціць нашу праблему. Я кажу, што здарылася? На першым курсе мы былі ў цябе студэнтамі, слухалі лекцыі і, здавалася, рабілі вяселле так, як было запісана ў канспекце. І тым не менш мы сутыкнуліся з праблемай. Якой, пытаюся? Вот уже 5-й год у нас няма дзяцей. Я кажу хлопцу, Віталій, поедь додому, включи комп'ютер, постав диск з відеозаписом вашого вяселля і хоць десяток разоў уважліва перагледзь яго. Можа, за што-небудзь зачэпішся. Калі што, тэлефануй. Не прынясеш дыск, будзем праглядаць разам. Знойдзем абавязкова адказ на твою праблему. Позна вечарам званок. Хлопец расказвае. 2 гадзіны мы пасядзелі за сталом. Ну, як заўсёды, як кажуць, добра таптанулі. Ну, а потым народ устаў, пайшоў танчыць. Маладыя сядзелі, потым усталі і таксама пайшлі танцаваць. А цяпер уявіце сабе. Мы неаднаразова гаварылі. Шафер і шаферка, якія сядзелі побач з маладымі, і якія павінны былі кожную пылінку з маладых здзімаць, каб, не дай Бог, нічога з імі не здарылася. Яны нічога іншага і нічога лепшага прыдумаць не змаглі, як селі на месцы маладых і давай гаварыць паміж сабой. Я заўсёды кажу, да, канешне, за вясельным сталом лепшага месца, чым месца маладых, каб пагаварыць, не знайшлося. Тыя, хто павінен быў аберагаць, тыя нашкодзілі. Сеўшы на месцы маладых, яны перакрылі долю гэтых маладых. І нам давялося вельмі шмат, 3 месяцы працаваць, так сказать, з гэтай бядой, перавярнулі сітуацыю, і на сённяшні дзень у гэтай сям'і гадуецца 2 дзяўчынкі, яны шчаслівыя, і, дзякуй Богу, няхай будуць дужымі шчаслівымі іх дзеці. Але я каторы раз хачу папярэдзіць, вяселле вельмі і вельмі адказная справа, вельмі адказны рытуал. Поэтому, хоць і называецца вяселле, то есть весялосць, для гасцей, але ў народзе кажуць, вяселле трэба зладзіць або справіць. То есть, да, справіць, услухайцеся, правильно. Поэтому подводных тячэнняў не то что 1000, а можа больш за 1 000 000. Пакуль што пакінем гэту частачку, гэту тэму і перайдзем да другой. Мяне вельмі непакоіць праблема вясельных сталоў. Форма, прынцып пасадкі, сервіроўка і так далей. Тут новацый, але я гэта слово беру ў двухкосці. Вы разумееце, чаму? Новацый таксама, калі не 1 000 000. Наша радня запрашае нас на вяселле, якое адбывалася у рэстаране гасцініцы «Турыст». Мы з жонкай пераступаем парог рэстарана, ну і, як заўсёды, хочацца акінуць вокам, як стол, як пастаўлены, як ён сервіраваны і так далей. Літаральна на парозе мы здранцвелі, по-другому не скажаш, анямелі ад таго, што ўбачылі. Уявіце сабе, сталы стаяць, як сёння кажуць, елачкай. Вот так вот. І по 6-8 чалавек за кожнай этой галінкай. Я да бацькі. Слава, что-то такое. А ён,
Іван Іванович, месяц не вылазіў з інтэрнета, шукаў, значит, найлепшую Я говорю, якую? Ну, еўрапейскую форму посадки гостей за столом, и вот мне подалося, что это самое лепшее. Ялинка. Я тихенько адвожу хлопца ў бок, потому что люди убачили, что я, ну, что называется, с короткими гужами до батьки. Я адвожу ў бок, каб ніхто не чуў, кажу, скажи, калі ласка, а ты нашу книжку пагартаў, почитаў, поглядел? Ты хоть в адным месцы бачу, так сказать, про гэту яліночку ці не? І калі б ты, так сказать, быў разумны чалавек, ты перш за ўсё згадаў, што? Канешне, па вёсцы беларускай ідзе пахавальная працэсія. Пад ногі тых, хто ідзе за машынай, кідаюць галінкі вечна зялёнага дрэва. Таму што гэтым самым хацелі сказаць, чалавек не памёр, ён пайшоў у тое замагільнае жыццё. Яно будзе вечным для яго. Поэтому і маркіравалі сцежку. Але маркіравалі для чаго? Каб у гэты дзень па гэтай сцежцы не прайшоў ніхто жывы. І калі вы уважліва прыгледзіцеся, скажем, калі машына едзе па вёсцы, на якой вязуць нябожчыка, яна заўсёды бярэ трошкі левей, бліжэй да, скажем, так сказать, аднаго боку дарогі. Чаму? Таму што ведалі, што вечарам па другой палове кожная бабулька, кожная гаспадынька ўжо на павадочку будзе весці з поля кароў. Але па гэтых ялінках ніхто не пойдзе. Ніколі не забудуся. У Барановичах стаім, так сказать, каля дома, гаворым, выносяць нябожчык. Пачалі кідаць галінкі і елкі. Хвальная працэсія схавалася за вуглом. Мы протягиваем, мы не наша родня, поэтому мы были просто, так сказать, вот, ну, что называется, столкнулись из этой ситуации. И раптом проходит минут 10, раптом едет машина Audi, за рулем два молодые хлопцы. Хоть это двор, але машина шла, ну, не меньше, чем 40 км хуткасці. И раптом хлопцы подъезжают, як у китайскую стену уперліся, так сказать, убачили гэтыя ялинки, затормозили, вышел один, поглядел, все зразумело. Яны развернули машину и поехали другой дорогой. Вот гэта абсолютно нармалёвыя паводзіны и нармалёвае разуменне сімволікі абрада. Сярод маладых. А тут бацька женіць сына и на табе. Поэтому зноў-таки хочется просить, люди добрые, перш чым нешта тварыць, у горшым сэнсе слова, полазьте по интернете вашим любимым, погартайте книжки, но все-таки перш за все погартайте сур'ёзныя книжки, и там знойдзеце адказ. Другая форма, з якой давялося сутыкнуцца. Літара Т. Яшчэ одно дзіва, з якім пагадзіцца проста нельга. Той, хто хаця б трошачкі сутыкаўся, або разглядаў, або ведае историю европейских культур, той скажет, литера Т у любой мове, латинской, английской, белорусской, неважно, в любой европейской мове, это Таурос, это тое, на чем вешали людей. Это крыш, это тупик. И поэтому вот у международной системе дорожных знаков тупик, то есть далей ехать нельга, там может быть беда, бо увогуле проезда нема, вы ведаеце, літара Т. Что ж рабіць, як быць? А быць вельмі проста. Давайте зазірнем у традыцыю. Маладыя у вясковай хаце сядзяць у чырвоным куце, под абразамі, под іконамі. По один бок от невесты сядзяць госці невесты, по другі бок ад жаніха сядзяць госці жаніха. Все зразумела. На вяселлі сышліся два роды. І таму вясельны стол заўсёды нагадваў літара Г. Конечно, эта верхняя, так сказать, перакладзіна могла быць павернута ўправа, могла быць улева, з якога боку вуліцы стаяў дом, стаяла хата, і ў які бок быў скіраваны чырвоны кут. Але часцей за ўсё гэта будзе ад парога ў правы бок. І таму літара Г. Все, другога быць нічога не можа.
Ну і яшчэ адзін вельмі важны нюанс. Пасадка гасцей за сталом. Безумоўна, у цэнтры ўвагі маладыя. Калі сёння трапляеш на вяселле і бачыш, што яны стаяць літарай Т, майму здзіўленню няма канца. Няма межаў. Побач з маладымі сядзяць бацькі маладых. Тата і мама з аднаго боку, папчка, мамачка з другого боку. Фантастыка. Просто фантастыка. І калі сёння на сустрэчы, так сказать, у сістэме павышэння кваліфікацыі з дарослымі людзьмі я кажу, за вясельным сталом родным бацькам маладых месца няма, людзі чэшуць патыліцу, робяць вялікія вочы, Іванович, як так? Да, безумоўна, у сённяшніх рэстаранах прывыклі, што разносяць, падносяць, бегаюць вакол цябе супрацоўнікі гэтага рэстарана. Бацькі сядзяць як ганаровыя паны. Калі ж раней вяселле было ў хаце вясковай, то, канешне, перад гасцямі танцавалі, прытанцоўвалі, кружыліся, і як хочаш тут словы, якія хочаш называй, толькі бацькі. Поэтому яны маглі прысесці, я кажу, прыткнуцца напрыканцы стала, але ні ў якім разе яны не могуць сядзець побач з маладымі. А цяпер давайте паглядзім, хто ж павінен быў сядзець побач з імі. Скажыце-ка, ласка, на халеру мы паставілі ў ЗАГСе або ў храме побач з маладымі яшчэ пару маладых людзей, шафера і шаферку. Яны пакінулі свой подпіс у кнізе шлюбаў, яны трымалі вянец на працягу даволі доўгага часу у храме над галовай маладых, і гэтым самым яны атрымалі падарунак, найвялікшы падарунак, права сядзець падчас усяго вяселля побач з маладымі, плечо ў плечо. Затым скажыце-ка, ласка, калі нарадзілася дзіця, я заўсёды задаю это пытанне, на 40-й дзень яго трэба было пахрысціць. Ці мог бацька малога, немаўляткі, узяць яго на рукі і занесці ў царкву або ў касцёл пахрысціць? Канешне, мог. І тым не менш, выбіралася пара хросных бацькоў, якія занеслі, пахрысцілі, прынеслі дадому, і перадаючы цераз парог гэтае немаўля ў рукі родных фізічных бацькоў, што яны сказалі, давайте ўзгадаем. Яны сказалі сакраментальную фразу, якая з'яўляецца ключом для разумення таго, як садзіць гасцей за святочным сталом. Бацькі, забіраючы дзіця, кажуць, як бачылі пад храстом, то есть калі хрысцілі, так што праз 20 гадоў, не, гэтых слоў не было, то я так умоўна кажу, да? Праз 20 гадоў бачылі пад вянцом. Все, вот яна эстафета. На десяткі гадоў наперад было закінута і расстаўлена. Значыць, побач з маладымі сядзелі спачатку шафер і шаферка, якія трымалі вянец, а тут жа побач з імі садзіліся хросныя бацькі. Вот гэта абсалютна правільны парадак. А затым, калі вы паглядзіце на схему стола, давайте я паспрабую намаляваць. Я гаварыў, што літара Г. Вот и надвороды. Вот сели молодые, вот сел шафер и шаферка, вот сели хросные бацькі. А цяпер паглядзіце. Тут будзе, я взял такі варыянт ікона, чырвона кут, абразы, тады тут па дыягналі будзе парог. Глядзіце уважліва. Калі нябожчыка выносілі з хаты, то труну з ім тройчы апускалі на парог. Зону смерці, зону продкаў. Ага. І тады сілавая лінія, якая звязвала парог і чырвоны кут, яна была фактычна лініяй узросту. Услухайцеся. Лініяй узросту. На якой было напісана вялікімі літарамі «Не лезь паперад бацькі у пекла». Мы потым звернемся да гэтага фразеологізма, не раз будзем яго яшчэ закранаць, але што я хачу сказаць? Вот тут маладыя ў чырвоным куце, побач з імі маладыя, хросныя, побач з імі моладзь, якая прысутнічала на вянчанні ў храме або на рэгістрацыі ў ЗАГСе. Моладзь.
А цяпер гляньце, чым далей ад чырвонага кута і чым бліжэй да парога, тым садзіліся ўсё што? Старэй, старэй і старэй. Вот тут, вот сёння можна бачыць таксама непрымальную для нас форму стола літара П. Яе на самай справе не было. Была вот такая непаўнавартасная літара П. І вот тут садзілі самых старых. Ім ціхенька намекалі: збірайцеся у вырай. Мае студэнты пратэстуюць супраць гэтай формулы, але праз нейкі час мы яе ўраўнаважым і ўбачым, што яна абсалютна правільна. Поэтому сёння не інакш як просто нешчырасць душы, калі я чую на мінскім вяселлі, калі людзей запрашаюць за святочны стол, то старэйшыя бабуля нехта кажа: «Дзетачкі дарагія, дайце пасядзець побач з маладымі». Гэта ёсць абсалютна неправільная ідэалагема. Кожнаму сваё месца. Всё, ваше тое, калі вы сядзелі з маладымі побач, час даўным-даўно адляцеў у нябыт, поэтому скарыцеся з лёсам і сядьце там, на тое месца, якое адпавядае вашаму ўзросту. Падводны камень гэтай схемы мы намалюем значна пазней, не сёння. І тут садзілася таксама другая радня, і вот так вот все было вельмі і вельмі прыгожа. І напрыканцы тут, і напрыканцы тут, хаця, так сказать, вяселле было в адной хаце, бацькі не прыязджалі, поэтому толькі з аднаго боку напрыканцы маглі прысесці бацькі маладых. Не больш і не менш. Я планаваў, што сёння мы яшчэ паговорым пра вельмі важную пазіцыю, першая шлюбная ноч маладых. У мяне не столькі цікавіць, так сказать, даруйце, фізіялогія гэтай штуковіны, як культуралогія і рэгламентацыі, звязаныя з гэтым. Поэтому гэта пытанне заслуговае асобнай пільнай увагі. Мы будем падрабязна пра это гаварыць на наступнай сустрэчы. Хаця, я яшчэ раз кажу, спадзяваўся, што сёння мы паставім кропку. Но я не шкадую, таму што тыя прыклады, якія мы з вами прыводзім, яны дапамагаюць трошачкі, больш, так сказать, зразумець глыбіню ўсіх гэтых пазіцый, разабрацца з тым, пра што мы гаварылі. Я б вельмі хацеў, каб адносна і мінулы, і асабліва сённяшняй сустрэчы людзі або тэлефанавалі, або, так сказать, дасылалі смс-кі на нумар 1029 і выказвалі свае меркаванні, дасылалі свае прыклады ілюстрацыі. Калі нехта не пагаджаецца, выкажыце сваё меркаванне. Калі ў каго-небудзь ёсць ілюстрацыі, якія наадварот пацвярджаюць тое, пра што я гаварыў, я буду вам вельмі і вельмі удзячны. На развітанне, як практычна заўсёды, хочацца задаць адно вельмі простае, разам з тым вельмі складанае пытанне і пашукаць адказы да наступнай сустрэчы. Я даволі часта ўзгадваю тую сітуацыю, і мы пра яе ўжо гаварылі трошачкі, але яшчэ разочак. Да нас у вёску прыехалі аператары беларускага тэлебачання здымаць фільм пра рушнікі. Той аператар, які ішоў з камерай, убачыў на уваходных дзвярах вісіць падкова. І ён кідае фразу: «Іван Іванович, ну як так? Ты спецыяліст у галіне традыцыйнай культуры, а дажыўся да таго, што неправільна павесіў падкову». Скажыце, калі ласка, я вот тут паставлю шматкроп'е. Як вісела падкова на дзвярах маёй хаты і як правільна павінна мацавацца падкова на гэтым месцы. Дзякую вам за ўвагу. Да сустрэчы праз тыдзень і буду спадзявацца на вашы смс-кі. Усяго вам найлепшага.